Вітаю, шановне господарство. У эфіры кароткі выпуск навінаў. Для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. Камітэт дзяржаўнай бяспекі не будзе мяняць затрыманых у Беларусі замежнікаў на беларусаў, якіх затрымалі за мяжою. Пра гэта ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання паведаміў начальнік следчага ўпраўлення КДБ Константин Бычак. Бычак заявіў, што ў беларускіх турмах застаецца вялікая колькасць замежнікаў, асуджаных за шпіянаж і агентурную дзейнасць. Ёсць сярод іх грамадзяне Польшчы і краінаў Балтыі. Дакладнага ліку затрыманых ён не назваў. Бычак сцвярджае, што замежныя спецслужбы на абмен прапануюць, цытата, наркаманаў, рабаўнікоў і гвалтаўнікоў. Таму афіцыйная пазіцыя ведамства нікога не мяняць. Што ж да беларусаў, асуджаных за супрацу з КДБ, такіх за мяжою паводле Бычака няма. Ва ўкраіне загінуў беларускі добраахвотнік з пазыўным «Газ». Беларус служыў у інтэрнацыянальным легіёне. Яму было 25 гадоў. Пра смерць ваяра паведаміла наша Ніва са спасылкаю на паведамленне ягоных сяброў у сацыяльных сетках. Пахаванне ўжо адбылося. Паўнамаштабную вайну «Газ» сустрэў у Маскве, дзе жыў з 16 гадоў. Аднак праз ваенную прапаганду вярнуўся ў Беларусь, пра што апавёў выданню «Зеркала». Ваяваць за Ўкраіну ён пастанавіў у 2023. Беларусы змагаюцца за Украіну ў розных падраздзяленнях, асноўная полк Каліноўскага. Агулам у вайне загінулі не менш за 60 беларускіх добраахвотнікаў. Прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск заявіў, што мірныя перамовы наконт Украіны могуць пачацца ўжо гэтай зімой. Як паведаміла агенцтва Reuters, Польшча хоча браць удзел у гэтым працэсе. З 1 студзеня 2025 года гэтая краіна прыме старшынёўства ў еўразвязе. Туск падкрэсліў, што Польшча мае не толькі браць удзел у перамовах, але і, цытата, задаваць тон у прыняцці рашэнняў, скіраваных на запэўніванне бяспекі і абарону інтарэсаў Польшчы. Ён дадаў, што з 12 снежня ў Варшаву прыбудзе прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон для абмеркавання вынікаў нядаўніх перамоваў у Парыжы паміж абраным прэзідэнтам ЗША Дональдам Трампам і прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зяленскім. Акрамя таго, у пачатку польскага старшынёўства ў ЕЗ Варшаву наведае прэм'ер-міністр Вялікай Брытаніі Кір Стармер. Адміністрацыя Джо Байдена разглядае магчымасць узмацніць санкцыі ў дачыненні экспарту нафты з Расіі. Мэта – павялічыць ціск на Крэмль напярэдадні вяртання ў Белы дом Дональда Трампа. Як паведамляе агенцтва Bloomberg, абмежаванні могуць закрануць некалькі відаў экспарту нафты з РФ. Адміністрацыя Байдена доўга не наважвалася на гэты крок, баючыся росту цэнаў на энергарэсурсы. Аднак з падзенняў цэнаў нафты і ростам засцярог, што Трамп можа прымусіць Украіну пайсці на саступкі Расіі, цяпер адміністрацыя адкрытая да больш рашучых дзеянняў, паведамілі крыніцы Блумбергу. Для сірыйцаў надышоў час атрымліваць асалоду ад стабільнасці і спакою пасля падзення рэжыму Асада. Гэтак выказаўся прэм'ер-міністр пераходнага ўраду Сірыі Мухаммед Аль-Башыр. Кіраваць краінаю Аль-Башыр мае да сакавіка наступнага года. Напярэдадні ён старшынстваваў на сустрэчу ў Дамаску, дзе чальцы новага пераходнага ўраду і былога кабінету часу Асада абмяркоўвалі перадачу ўлады. Тым часам, як паведамляе Reuters, у Дамаску зноў працуюць крамы і банкі, аднавілася праца транспарту, дворнікі падмятаюць вуліцы, а ўзброеных людзей стала меней. Прыпаркаваныя аўты ўзятыя пад аўтаматычны кантроль. У Беларусі пачала працаваць сістэма фіксацыі парушэння правілаў прыпынку і стаянкі. Пра гэта паведамілі ў прэс-службе Міністэрства ўнутраных справаў. В зимний период для обеспечения качественной уборки и обработки дорог противогололедными материалами повышенную актуальность приобретает проблема соблюдения правил остановки и стоянки транспортных средств. Колькасць месцаў, у якіх нагляд вядзецца аўтаматычна, будуць павялічваць. Пры гэтым увагу звернуць на ўчасткі, дзе няправільна прыпаркаваныя аўты пагражаюць бяспецы руху і зніжаюць прапускную здольнасць вуліцаў і дарог. У гарадзенскім заапарку выбралі сімвал 2025 года. Паколькі наступны год змяі, ім стаўся тыгравы пітон Люцік. Працаўнікі заапарку кажуць, што абралі яго за прыгажосць і прыязны характар. Тыгравы пітон Люцік альбінос, таму мае незвычайны залаты колер. У заапарку ён жыве з 2022. Люціку каля 3 гадоў, ён маладая змяя і яшчэ расце. Цяпер ягоная даўжыня ўсяго 180 сантыметраў, у той час, як ягоная сяброўка мае больш за 5,5 метраў. У вёсцы Косава каля Віцебску работнікі МНС уратавалі 2 шчанюкоў, якія праваліліся ў яму. Пра небарак паведаміла мясцовая жыхарка. На лінію 112 яна звярнулася пасля няўдалай спробы выцягнуць іх самастойна.
Жанчына апавяла, што ў яме шчанюкі правялі каля сотняў. Уратаваных жывёлінаў яна забрала сабе. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць, калі для вас гэта бяспечна. Таксама заахвочваю чытаць Белсат у Тэлеграм, QR-код на вашых экранах. Для вас працавала Анастасія Русецкая. У мяне на гэтым усё. Вынікі дня глядзіце ў аб'ектыве о 20-й.